Добрый день! Меня зовут Штуро Поліна, і я запрошаю вас у літаратурна-краязнаўчы раздзел Народнага комплекснага музею Ветрынскай сярэдняй школы імя Дмітрія Васильевича Цябата. Вы спытаеце, чаму вам варта завітаць у наш музей? Чым можа зацікавіць менавіта літаратурна-краязнаўчая зала? Па-першае, экспазіцыя змяшчае арыгіналы кніг і падручнікаў, якія былі выдадзены ў канцы 19-га, першай палове 20-го стагоддзя. Гэта кніга па пчалярству паводле метада Дзержона 1864 года, Святое Евангелие ад Матфея, Маркі, Лукі і Іоанна 1908 года выдання, Арыфметыка цэлых лічбаў і другое чытанне для дзяцей-беларусаў 1910 года. По-другое, тут вы можете убачыць знаёмыя вам рэчы, найменні якіх адрозніваюцца ад сучасных назваў. Напрыклад, вось гэтая дэталь для адзення у нашай мясцовасці называлась калашыніца. Вось такая насоўка называлася ўручніца. Ручка для касоўя – мыльніца. Аматары зімовых відаў спорту адразу прызнаюць гэту рэч. Толькі назва была зусім не сучасная – ірты. І такіх цікавых прадметаў з загадкавымі назвамі вельмі багата. І па-трэцяе, літаратурна-краязнаўчы раздзел змяшчае вельмі багатую інфармацыю пра дзеяча нацыянальнага адраджэння 20-го стагоддзя Браніслава Ігнатавіча Епімаха Шыпілу. Экспанаты экспазіцыі – гэта асабістыя лісты Браніслава Ігнатавіча, фотаздымкі з роднымі і сябрамі, матэрыялы шыпілаўскіх чытанняў, якія праходзілі на базе нашай школы, макет сядзібы ў вёсцы Залессе. Хто ж такі Браніслаў Епімах Шыпіла? Вучоны лінгвіст, паліглот, які валодаў 20 мовамі свету і санскрытам, блізкі сябра Янкі Купалы, аўтар беларускай рукапіснай хрэстаматыі, заснавальнік суполкі «Загляне сонца ў наша аконца», што стала першым беларускім выдавецтвам. Першая выдадзеная ім кніга «Элементар для дзяцей». Пэўную цікавасць выклікаюць рэчы, якія належалі Браніславу Ігнатавічу і яго сям'і. Швейная машынка «Зінгер», куфар, замок ад клеці і нават падковы. Каштоўнасць і унікальнасць экспазіцыі, прысвечанай Браніславу Ігнатавічу Епімаху Шыпіле, у тым, што яна адзіная ў нашай краіне. Вам стала цікава? Вы адчулі сябе даследчыкамі? Тады вам абавязкова да нас!